Вітаю усіх на каналі Свобода Преміум. Я називаюся Ян Максимюк, а на сувязі з нами Сергій Прилуцький. Привітання, Сергій. Привітання. Нагодай для нашай сённяшняй размовы з паэтам, празаікам і перакладчыкам Сергіем Прилуцкім стаў выхад ягонай кнігі паэзіі. Кніга называецца «Эўрыдыка не азіраецца», і выйшла яна. Ну вось, Сергей, дзе яна выйшла? Разумею, што ў нас час такія пытанні не заўсёды дарэчы, асабліва калі кніга выходзіць у электронным выглядзе і распаўсюджваецца праз інтэрнэт, але ваша кніга выйшла ў папяровым выданні, так? Так. Яна выйшла ў кіеўскім выдавецтве «Люта справа». Для іх это не першая беларуская кніжка, у іх там таксама недавно выйшла анталогія «Бум-бам-літа», выходзіў беларускі пераклад раману Івана Семісюка. І моя дзіцячая кніжка выходзіла некалькі гадоў назад там же. Так что Алеся Плоткі выйшла кніжка, то бок для іх это ўжо такая традыцыя выдаваць беларусаў. Так, бачыў я і кніжку Алеся Плоткі, маю яе паперовы экземпляр. Вашу я чытаў у электронным варыянце. Скажыце, як яна будзе распаўсюджвацца? Даедзе ў Беларусь, прайшоўшы праверку на экстрэмізм, як думаеце? Я думаю, што пакуль што фізічна нават не бачу сэнсу спрабаваць, таму што адсоткаў 99 верагоднасці, што яе затрымаюць і забяруць на так званую праверку, і яна і знікне там у гэтых глыбінях праверак. Таму пакуль што можна будзе замаўляць праз інтэрнэт або фізічна ў кнігарнях украінскіх купіць. Ясна. Магчыма, я не размаўляў, магчыма, яшчэ электронная версія з'явіцца, але это трэба з выдаўцом паразмаўляць. Так. Нагул, калі я размаўляю для свабоды з паэтам, то прашу яго прачытаць некалькі вершаў. Вы нам прачытаеце? Бо я думаю, у разоў 10 лепш пачуць з вуснаў паэта канкрэтны верш, чым пытаць у яго, што ён хацеў сказаць у ім. Я, мабыць, зачытаю з этой новай кніжкі верш. Калі ласка, пакажыце яшчэ ў камеру гэтую кніжку, вокладку, як яна выглядае. Яна мне выглядае даволі таўставатай, так? Хаця, скажем, такой як бы і не з'яўляецца. Гэта білінгва, тут палова тэкстаў па-беларуску і палова кніжкі это украінскі пераклад. Ага, ясна. Першы верш называецца «Прадмова ненавісці». Укладаючы пальцы ў раны твае, як у святочны гефілты фіш, згадваю словы айца. Не забі без прычыны, не рабі так, як хочаш, каб рабілі з табой. Янка Маркс, Якуб Энгельс, Францішак Ніцше, хто сэрцу твайму мілейшы, чыя рыдлёўка рые глыбей. Вораг мой, надзея моя, бачу штоночы смерць тваю, засынаючы ў тыле. Дзверы майго дому заўжды адчыненыя, заўжды рады перакінуцца парай прыязных словаў пад пляшку цыкуты і воду радасці на тле размовы. Не даспадобы твае не да розум, не да сэрца, недалёкасць на адлегласці стрэлу. Гатовы абраць цябе ў парламент, каб мець на відавоку. Глядзім адно на аднаго, драпежна цытуючы аўтарытэтаў, абмінаючы незручныя месцы. У тумане будучыні неістотна, чый човен перакуліцца першым. Галоўнае мець дастаткова спрыту выкінуць з яго лішніх. Адольф Лагерлёв, Эмілі Джугашвілі, хто народу твайму бліжэйшы, чыя праўда спатоліць душу. Мы ляжам у розных ямах, нас купілі ў розных крамах, цябе за срэбра, мяне за золата. Морак мой, вораг мой, дай прыгарну цябе, дай другую шчаку пацалую. Хто, як не ты, паверыць мне з першага удару. Дзякую. Шчыра кажучы, калі я чытаў вашу эўрыдыку, перад маімі вачыма зноў узнікаў увесь той кашмар і жах беларускай рэальнасці, пра які даводзілася чытаць на працягу апошняга году, ці то ў журналісцкіх рэпартажах, ці то глядзець на відэароліках у тэлеграм-каналах. Вы самі былі ў Беларусі падчас паслявыбарчых пратэстаў, ці глядзелі
на гэта збоку з-за мяжы, як скажам я? В Беларусі не, я не быў, я это все глядзеў з тэрыторыі Украіны. Ага, Это такое назіранне збоку было. так. Але таксама, ну, оно назіранне збоку, але эмацыйна ты все роўно як бы метафорычна так кажучы. Зразумела. Ты ўнутры, бо там шмат тваіх сяброў, там родныя, і все роўно ты Так, ўключаны. я скажу ўсім тым, хто яшчэ не чытаў гэтай кніжкі, што эмацыйны градус гэтай кніжкі, калі можна так сказаць, вельмі высокі. Не прачыталі б яшчэ нешта з Эўрыдыкі. Дарэчы, ведаеце, мне вельмі падабаецца назва вашай кнігі «Эўрыдыка не азіраецца». Гэта, як на мой густ, такое прыгожае пераасэнсаванне ў беларускай рэальнасці грэцкага міту пра паэта Арфея, які спрабуе вывесці сваю каханую з пекла, ну і яму не ўдаецца, бо ён азіраецца. У вас у галоўнай ролі правадніка жанчына, Эўрыдыка. Ну, гэта, як мяркую, такое сімвалічнае падкрэсленне ролі жанчыны ў беларускай рэвалюцыі. Ці можа я тут інтэрпрэтую загаловак вашай кнігі занадта літаральна, публіцыстычна, ці нават прымітыўна? Я думаю, что это одно з прачытанняў, так, оно мае права на існаванне. Ну, назву я уже там выбіраў у самом канцы, але, ну, так, можна сказаць, что это таксама адлюстраванне той ролі, якую жанчыны сыгралі падчас гэтых пратэстаў. Так, я рады. Дык можа яшчэ адзін верш паслухаем з Эўрыдыкіні? Яшчэ адзін блюз уцекачоў. За гэтым лесам жывуць нелюдзі. Часам прыходжу туды падкарміць бяздомных сабак, але ўсё з'ядаюць чужыя дзеці. Наша сям'я уцекачы з суседняга мікрараёну. Збегчы далей не дазволіла ностальгія. Нас не любілі там, не любяць і тут. Але пакуль без наступстваў, бо не знаюць, куды біць і чым біць для большага эфекту. Нашы дзеці будуць сытыя кашай з чужых галоў, нашы браты і сёстры будуць жыць у паўзах між хваробамі і чужымі навінамі. Нам няма куды бегчы далей, хіба што ў мясціны з больш мяккім кліматам і нянавісцю. Але і гэта ненадоўга. Засынаць могу там штоночы на тваёй руцэ, як на падушцы бяспекі пасля катастрофы. Дзякуючы вашай прыхільнасці, Сергей, я прачытаў у электронным варыянце іншую вашу кнігу «Гіброіды», якая пакуль не выйшла. Ну, выглядае на тое, што яе вы падрыхтавалі да друку раней, чым Эўрыдыку. Але выдалі раней Эўрыдыку, якая, відаць, лепей адпавядае поклічу часу, чым гіброіды. Гэта так? Так, ну, гіброіды стала ахвярай коронавіруснай эпідэміі і карантыну, бо яна мусіла выйсці недзе ў раёне 2020 году, але і ў аднаго выдаўца, і ў другога ўзніклі праблемы, і так яна пакуль што завісла ў паветры. Не ведаю, калі выйдзе. Так, у сувязі з гіброідамі у мяне да вас як мінімум дзве просьбы. Першая, патлумачце назву кнігі. Ну, яна вынікае з самога зместу кніжкі. Кніжка, яна такая іранічна сур'ёзная, у якой фігуруюць, акрамя людзей, яшчэ розныя робаты, ну, і жывёлы нейкія розныя. Але, ну, я так спалучыў людзей з робатамі і з нейкімі гібрыдамі, і ось так атрымаўся такі мутант, сумесь чалавека з машинай і жывёлай. Так. Ну і плюс это, так, банальна кажучы, мы зараз все живем у часы гібриднай, там, чого завгодна, гібриднай вайны, гібриднай праўды, і, ну, таксама, як бы я гэта улічваў пры выдумлянні назвы. Так, і другая просьба ў мяне, каб вы прачыталі верш з гэтай кнігі, які называецца «Брэст цэнтральны». Гэта верш з першай часткі зборніка, якая называецца «Вялікія праблемы маленькага чалавека». Ну, назва гэта, як не думаецца, вельмі адэкватная вашай паэзіі і прозе, нягледзячы на ўсю яе, як тут сказаць, гіпербалізацыю, эпатажнасць,
лексычную скандальнасць, нават хуліганства і згушчванне фарбаў. Ну, бо насамрэч, як мне думаецца, Сергей Прилуцкі, як ніхто іншы, калі можна так сказаць, урубаецца ў светаадчуванне такога малога чалавека, маргінальнага чалавека, які, хутчэй за ўсё, не ўдзельнічае ў стваранні гісторыі, а нясецца плынню этой гісторыі немаведама. І свет такога чалавека, ну, ён і смешны, і жалюгодны, але прытым выклікае, я б сказаў бы, суперажыванне ці ўзрушэнне з боку чытача пад усім гэтым яго смехам. Ну, ось, гэта найбліжэй да рэцэнзіі вашай паэзіі, што мне сёння сказалася. Я не буду пытацца, ці згодны вы з гэтым, але калі маеце ахвоту сказаць некалькі, як тут сказаць, праграмна арыентаваных фразаў пра вашу мэту літаратуры, то я паслухаў. Ну, а потым верш «Брест цэнтральны». Ну, скажу пару словаў про эту кніжку, якая яшчэ не выйшла. Па сутнасці, яна падзелена там на 3 часткі, умоўна кажучы. Першая частка — это пра будзённае жыццё, мірнае жыццё. Другая частка — это умоўна вайна. І третья частка — это ну, такі постапакаліпсіс, калі на зямлі запраўляюць роботы, але, ну, можа падацца, што это нейкая такая вельмі пафасная кніжка там з нейкімі пафаснымі разважаннямі. Не, в асноўным там вершы ну, з іроніяй і з пэўнай доляй гумару, як бы разважаецца на ўсе гэтыя розныя тэмы. Ну і трошачкі трэшу, конечно, таксама ёсць там. Так, а Брест цэнтральны, калі ласка, прачытайце. Вера гандлюе квасам каля вакзалу. Там тусуюцца стрэмныя мужыкі. Усе па некалькі тэрмінаў адматалі. Класе ў 10 мы блізка з ёй сябравалі. Хадзілі ў кіно, а потым уздоўж ракі. Ды хутка Вера знайшла сабе футбаліста, а я, ад няма што рабіць, паступіў ва ўнівер. Праз год яна выйшла замуж за кадэбіста, вядомага ў вузкіх колах філатэліста. Дому прадмесці, самота, віно, адюльтэр. Прыгожая баба не можа ніяк без прыгодаў. Неяк ад нашых агульных старых сяброў чарговая вестка. Вера пасля разводу пайшла працаваць стриптызёркай у бар. Народу на выступ яе прыходзіла, будь здароў. А потым дзяўчына знікла кудысьці без следу. На доўгія 3 або нават 4 гады мне сёстрамі блізкімі сталі трывога з Верэдай. І раптам яна каля бочкі ў халаціку бледным, з заўважным загарам на твары і сцёгнах худых. Задралі мяне мужыкі, кажа мудрая Вера. Купіла кватэру, каханку сабе завяла. Пытаю, чаму ты сядзіш тут? Якое халеры? А тая, дурны ты, галоўнае ж не кар'ера, ды іншая хрень, і нават не колькасць бабла. Цяпер яна ездзіць на мора з нейкімі хіпі, паліць траву і зусім не ўжывае бухла, паслала падалей сяброў, што ганяюць на джыпах, гаўнапакуты, трагічныя стогны, усхліпы, якімі калісьці так ярка і поўна жыла. Вера шчасліва працуе каля вакзалу, мае жанчыну, іншых не мае патрэб. Все, што магчыма, яна ўжо даўно спазнала. Верыць у Буду і зарабляе памалу. На плюсікі ў карму, канабіс, масла і хлеб. Дякую. У мяне гэта было апошняе пытанне, але калі вы чыталі, мне яшчэ падумалася, што ж вы сам з гэтага Брэсту берасця, правда? Вы не адчуваеце сябе крыху там у Украіне як эмігрант, скажем? Не адчуваеце тугу, скажем, па тым, каб вярнуцца ў Брэст-Берасць? Пытанне з жыццём у Украіне, оно не зусім пра, ну, асабіста для мяне не зусім пра эміграцыю, таму што, ну, да карантыну, бо падчас карантыну праблематычна, а да карантыну мы вельмі часта ездзілі або ў Берасці, або ў Менск, там 5-6 разоў на год, таму не было такога адчування, што ты кудысьці там з'ехаў. Бо жыццё в Украіне — это зусім іншая так званая міграцыя, чым жыццё там у США, Брытаніі ці в Аўстраліі. Бо там это сапраўды міграцыя,
і ёсць прычыны як бы ностальгаваць па радзіме. А тут как бы калі ты пастаянна ездзіш дадому Берасці, то мне асабіста не было суму за радзімай, таму што я там пастаянна быў. Так, на гэтым я мяркую, сёння мы можам закончыць. Нагадаю, на канале Свабода Прэміум з вамі на сувязі былі Ян Максімюк і Сергей Прылуцкі, з якім мы гаварылі пра ягоную кніжку паэзіі, якая нядаўна з'явілася ва ўкраіне, «Эўрыдыка не азіраецца», і згадалі другую, якая пакуль не з'явілася. Усяго вам добрага, заставайцеся ў добрым здароўі і са свабодай. Дзякую, Сергей. Дзякуй, да пабачэння.